Выдатны грамадскі дзеяч, паэт і рэвалюцыянер Тамаш Зан паходзіў з тыповай беларускай шляхты. Сапраўднае прозвішча яго продкаў Зань. Так гучала прозвішча і самога Тамаша, але ў час вучобы ў Віленскім універсітэце яно нейкім чынам пацвярдзела. Маленства Тамаша прайшло ў Вязані. Тут браў ён навуку жыцця, тут пачаў вучыцца грамаце. У 1807 годзе яго разам з малодшым братам Ігнасем пасылаюць вучыцца ў Мінск. У мінскай гімназіі Тамаш сустракае братоў Верашчакаў з Наваградчыны, Міхала і Юзафа, сяброства з якімі праносіць праз усё жыццё. Ён быў частым госцем Верашчакаў падчас навучання ў Віленскім універсітэце і пакрысе завязвае сяброўства з іхняй сястрою Марыляй. Акурат Тамаш Зан пазнаёміў з Марыляй Адама Міцкевіча. Арганізатарскі талент Зана выявіўся ў Вільні. Ён быў адным са стваральнікаў таварыства філаматаў, а потым і таварыства філарэтаў. Ратуючы ад ліхой долі сяброў, падчас следства 1823-24 гадоў усю віну за стварэнне і дзейнасць згуртаванняў Тамаш Зан узяў на сябе. Самаахвярнасць сябра падкрэсліў у славутых дзядах Адам Міцкевіч, уклаўшы ў Тамашовы вусны словы: «Я вамі кіраваў, каб збыць няволі путы, і абавязак мой за вас прыняць пакуты». Турма і ссылка на далёкі Урал не зламалі найпрамяністага. Там ён сустрэўся з сусветна вядомым натуралістам Александрам Гумбальтам. Тамаш Зан заняўся геалогіяй і батанікай. У пошуках карысных выкапняў і мінералаў ён аб'ездзіў многія мясціны, стварыў багаты мінералагічны музей у Арэнбургу. Улічваючы немалыя заслугі Тамаша Зана ў вывучэнні Урала, 3 мая 1837 года яму дазволілі прыехаць у Пецярбург. Тут ён уладкоўваецца бібліятэкарам у горным інстытуце. Бярэцца за выданне сваіх работ пра багатую прыроду Урала. Аднак надрукаваць кнігу Тамашу Зану не ўдалося, і па сёння невядома, дзе яе рукапіс. Толькі ў 1841 годзе, як супрацоўніку горнага інстытута, яму дазволілі вярнуцца на радзіму. Урэшце Тамаш Зан апынуўся на бацькаўшчыне пасля 17 гадоў выгнання. Ва ўсіх шляхецкіх сядзібах Зана прымалі з вялікай радасцю і цеплынёй. У адным з такіх маёнткаў у вёсцы Аборак на роднай Маладзечыншчыне Тамаш Зан напаткаў маладую гожую Брыгіду Свентажэцкую з блізкай Маліноўшчыны. Дзяўчыну да глыбіні душы ўсхвалявала знаёмства з найпрамяністым філаматам, героем міцкевічаўскіх дзядоў. Ужо з першай сустрэчы Брыгіда закахалася ў Зана без памяці, і каханне было ўзаемнае. Ажаніўся з ёй Тамаш Зан у мястэчку Лебедзева пад Маладзечнам у 1846 годзе, калі яму канчаткова дазволілі пасяліцца ў Беларусі. Бацькі Брыгіды Свентажэцкай набылі для маладой сям'і невялікі маёнтак Кахачын у Аршанскім павеце. Паэт жыў і гаспадарыў тут да канца жыцця. Тамаш Зан пайшоў на вечны спачын 7 ліпеня 1855 года, пахаваны на каталіцкіх могілках у мястэчку Смаляны.